Абсалютнае шчасце прадставілі ў драматычным тэатры беларускай арміі. Монаспектакль пабудаваны як асабістае адкрыццё. Акцёр Олег Бабуль прапануе гледачу сумленную размову, агаляючы ўласную душу і запрашаючы стаць сведкам шляху ад залежнасці да свабоды, ад адзіноты да цэласнасці. Гэта новы праект мастацкага кіраўніка калектыву Артёма Пінчука, які звяртаецца да тэмы ўнутранага пошуку і сумленнай размовы чалавека з самім сабой. У драматычным тэатры беларускай арміі зусім нядаўна адгрымела прэм'ера чэхаўскай чайкі. Пра глыбокія пачуцці чалавека расказвае і новы монаспектакль. Але на гэты раз звярнуліся не да вечнай класікі, а да асабістай гісторыі акцёра. Эту идею предложил Олег, который играет главную роль. Это была его идея. Он написал пьесу и предложил ее мне. Вот, когда я ее прочитал, я его спросил, что будем делать с этой пьесой. И мы стали адаптировать ее, дополнять какими-то моментами, нюансами интересными, что это все-таки обрело форму пьесы. Пытанні ўзніклі яшчэ пры выбары назвы спектакля. У фінале прыйшлі да абсалютнага шчасця. Гісторыя паказвае, як дайсці да гэтай максімальнай эмацыйнай грані. У цэнтры сюжэта адвечная тэма кахання, але пачуццё паказалі з розных бакоў. Вынести тяжело. Конечно, ты один, ты никуда не уходишь, ты вот ровненько, как от минуты до минуты ты все время здесь находишься. И не просто говоришь, тут еще много физики, ты очень много двигаешься, бегаешь, танцуешь, поешь. И все это вот надо как-то легко и просто делать. Галоўная асаблівасць монаспектакля – акцэнт на дыялогу паміж акцёрам і залай. Дэкарацыі і касцюмы адыходзяць на другі план, саступіўшы месца жывым эмоцыям. Да вялікай колькасці рэплік акцёра далучылася яшчэ і харэаграфія. Дынамічная пластыка падкрэслівае ўнутраныя пачуцці героя. Яго партнёрку мы не ўбачым, але адчуем. Она всегда рядом, потому что все монологи, они направлены на нее. Там есть, в спектакле есть момент, когда главный герой рисует портрет. То есть много решений, когда мы понимаем и когда мы видим ее присутствие. Жанр, у якім удзельнічае толькі адзін акцёр, патрабаваў столькі ж часу на падрыхтоўку, як і тыя, дзе задзейнічана амаль уся трупа. Нягледзячы на такі доўгі час, сёння лірычная гісторыя папоўніла афішу тэатра.